З аднаго боку быў энтузіязм, захапленне гэтай свабодай, друкаванне часопісаў, кніжак у гэтак званым малым накладзе. Але гэта было нешта неверагоднае. Я бачыў, як на тым мітынгу вакол помніка загінуўшым стачнёўцам людзі сталі на калені, калі выступаў Валенса. Я таксама стаў на калені, бо я адчуў гэты моцны подых нацыі. Ва Вроцлаве важны момант. Падчас забастоўкі не ездзіў грамадскі транспарт, бо забастоўка пачалася ў дэпо. І, натуральна, шмат людзей гэта закранула, бо калі не ездзяць аўтобусы, значыць, нешта адбываецца ў горадзе. Так што ў Польшчы было тое самае, што і ў вас будзе. Кідалі мундзіры, звальняліся са службы звычайныя міліцыянты. Спецслужбы мелі спецпраграмы апрацоўкі мазгоў супрацоўнікаў, каб вера і розум гэтых людзей вагаліся згодна з інтарэсамі партыі. І з іх пункту гледжання, збіваючы людзей і нават забіваючы іх, яны выступалі ў абароне інтарэсаў тагачаснага рэжыму. Але я заклікаю вас не верыць, што у амонаўцаў ці спецслужбаў, якіх спецыяльна вучылі біць і пераследаваць, раптоўна абудзяць сумленне, і яны стануць на бок народу. Інтэрмарыум на тэлеканале Белсат. Я Павел Мажэйка. Вітаю вас. Рух салідарнасці ў Польшчы, які, дарэчы, сёлета адзначае 40-годдзе з моманту заснавання, вельмі часта прыводзяць у прыклад, калі спрабуюць аналізаваць падзеі ў сённяшняй Беларусі. Масавы мірны пратэст незадаволеных, абураных несправядлівасцю грамадзян, які выліўся ў шматмільённую арганізацыю, шматмільённы рух, і які прывёў Польшчу да свабоды. Сёння тут, у гэтай студыі з маімі гасцямі, мы спрабуем разважаць, ці прыклад палякаў, адважных, рашучых палякаў можа быць прыкладам для сённяшняй Беларусі, і таксама ці прыклад польскай салідарнасці можа быць адной з сцежак Беларусі да свабоды. Увага на экран. 40 год таму, у 1980 годзе, Еўропа была зусім іншай, чым сёння. Тады кантынент падзяляла жалезная заслона, якая была не толькі метафарычнай лініяй палітычнага падзелу. Яна рэальна размяжоўвала свабодныя дэмакратычныя дзяржавы ад тых, пазбаўленых суверэнітэту і цалкам залежных ад савецкай імперыі. Сярод такіх краін была і Польшча. Палякі не адмовіліся ад імкнення рэалізаваць свае мары аб самавызначэнні, свабодзе, незалежнасці і ўвесь час рабілі гераічныя спробы змагацца з залежным ад Масквы рэжымам. Камуністычныя ўлады бязлітасна душылі ўсе грамадскія пратэсты, сачылі за грамадзянамі і цэнзуравалі любыя праяўленні свабоды ў мастацтве і літаратуры. З кожнай чарговай спробай павялічвалася колькасць ахвяр. Пераломны момант наступіў летам 1980 года. Першыя масавыя пратэсты ў ліпені гэтага году адбыліся на поўдні краіны ў Любліне, але рэальным лакаматывам тых падзей выступілі Гданьск і Шчэцін. Менавіта тут забастовачны рух набыў сапраўды масавы характар, што прымусіла камуністычныя ўлады пайсці на перамовы і саступкі. Асноўным вынікам тых падзей стала стварэнне першага незалежнага аб'яднання прафсаюзаў «Салідарнасць», якое ўзначаліў электрык гданьскай суднаверфі Лех Валенса. Фармальна гэта быў прафсаюз, але па сутнасці гэта быў агульнанацыянальны грамадскі рух, які згуртаваў мільёны палякаў у адну супольнасць. Ужо ў першыя месяцы існавання да яго далучылася каля 10 мільёнаў асоб, у тым ліку каля мільёна камуністаў. Сілай салідарнасці было аб'яднанне розных памкненняў і выступленне ад імя грамадства, рабочых, патрыётаў і дэмакратаў. Вельмі важную ролю ў развіцці гэтага грамадскага руху адыграў касцёл. Восень 1980 года прайшла пад знакам агульнай эйфарыі. Аднак у снежні 1981 года прэм'ер-міністр Польскай Народнай Рэспублікі Войцех Ярузельскі абвяшчае ў краіне ваеннае становішча. Афіцыйна з-за небяспекі ўвядзення савецкіх войскаў. На вуліцах гарадоў з'яўляюцца танкі і бронетэхніка. Дзеянні ўладаў выклікалі моцную хвалю пратэстаў у Гданьску, Кракаве, Шчэціне, але ўсе яны былі жорстка падаўленыя вайскоўцамі і міліцыяй.
Пачаліся рэпрэсіі, арышты актывістаў. Салідарнасць была вымушана сысці ў падполле. Нягледзячы на рэпрэсіі, салідарнасць заставалася негвалтоўным рухам. Асноўным інструментам барацьбы былі пратэсты. Самыя масавыя праходзілі ў маі і жніўні 1988 года. Яны прымусілі камуністычныя ўлады сесці за стол перамоваў і ўрэшце правесці напаўсвабодныя выбары, на якіх салідарнасць атрымала пераканаўчую перамогу. Вынікам гэтай барацьбы, што пачалася ў 80-м годзе, стала звяржэнне камуністычнага рэжыму ў 89-м. У гісторыі Еўропы яшчэ не было такога масавага, працяглага і цэласнага руху, як салідарнасць. Гэта рух вуліц, якія паўсталі супраць злачыннага палітычнага класа. Гісторыя яе барацьбы можа быць крыніцай натхнення і прыкладам сучаснаму беларускаму грамадству, бо досвед салідарнасці наглядна дэманструе: змагацца за змены негвалтоўным шляхам і перамагаць рэальна. На жаль, коронавірус все еще вносить коррективы и в працу нашей программы. Тому сегодня у нас пустая студия, а с нашими гостями мы излучаемся самой беспечной на свете сувязью, видеосувязью. Я хочу привітаць Яна Маліцкага, дырэктара студыі Еўропы Сходняй, Варшава. Гэта інстытуцыя, якая, між іншага, таксама і збірае вакол сябе рэпрэсаваных беларускіх студэнтаў, даследчыкаў, а таксама гісторыкаў. Dzień dobry, panie dyrektorze. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. З намі таксама з Вроцлава доктар гісторыі Войцек Кухарскі, даследчык руху салідарнасці ў Вроцлаве і таксама адзін з шэфаў Цэнтра гісторыі Заездня. Дзень добры. Dzień dobry Państwu. І на сувязі з Мінска Семён Букчин, публіцыст, журналіст, аўтар польскіх дзённікаў. Семён Владимирович, добры дзень. Добрые. Я першае пытанне кірую да вас у Мінск. Сёння вельмі часта кажуць пра тое, што падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі, гэта яшчэ, на жаль, не Польша 1989 года, якая змела камунізм, але ўсё ж такі гэта яшчэ Польша салідарнасці, пачатку салідарнасці, Польша 1980 года. Што вы думаеце на гэты конт? Я думаю, што паралелі вельмі такія адносныя, вельмі умоўныя. Вось. Справа ў тым, што паўстанню салідарнасці ў Польшчы ў канцы 70-х, на пачатку 80-х гадоў папярэднічаў перыяд даволі такога заўважнага супраціву панаванню камуністычнай партыі, панаванню камуністычнай ідэалогіі. Я маю на ўвазе супраціў ад канца 40-х і вось да 70-х гадоў. Не проста так з'явілася салідарнасць на, калі можна так сказаць, голым поле. Была традыцыя супраціву. Польскае грамадства супраціўлялася. Можна прывесці розныя факты і паўстанняў, і сутычак з уладамі. І вось з'явіўся на базе гэтага перыяду супраціву уладзе, таталітарызму, з'явілася салідарнасць. Салідарнасць з'явілася як сацыяльны, масавы, антытаталітарны рух, які ўзначаліў вельмі разгалінаваны прафсаюз. Незалежны, як ён называўся, незалежны, саможондны, што вельмі важна, звёнзак заводовы «Солідарнасць». Пан дырэктар Маліцкі, да вас пытанне. Вось сёння з 40-гадовай, скажем так, адлегласці, як вы ацэніце той досвед салідарнасці? Па-першае, скажу, што гэтыя 40 гадоў мінулі так хутка, што нават уявіць сабе немагчыма. Досвед салідарнасці пасля 80-го года варта было б з навуковага пункту гледжання падзяліць на некалькі перыядаў.
na kilka obszarów. Па-першае, памятаем пра жнівеньскія пагадненні, якія былі падпісаныя 31 жніўня 1980 году. Калі упершыню камуністычная ўлада паддалася, адступіла перад пратэстамі людзей. Першы раз у гісторыі сацыялістычнай улады ў Польшчы. І гэта ёсць першы перыяд у стварэнні прафсаюза «Салідарнасць». Мы называем гэта «Карнавал 500 дзён свабоды». Другі перыяд – гэта ваеннае становішча і адкат, спроба камуністычнай улады ў Польшчы вярнуць усё назад. Нас найбольш сёння цікавіць вось гэты першы перыяд, першы окрэс. Пан тады, калі я не памыляюся, быў студэнтам. І якая атмасфера панавала вось гэты момант, калі камуністычная ўлада ўпершыню за доўгія гады паддалася патрабаванням людзей? Якая атмасфера, якія былі надзеі, вера, вось важна. Я падзяліў бы тое грамадства на дзве часткі. Першая, каласальная большасць грамадства жыла ў абсалютным энтузіязме, захлыналася свабодай. І адначасова быў бачны страх уладаў і людзей улады. Так не бывае, што ў дзяржаве ўвесь народ супраць рэжыму. Заўсёды ёсць пэўная частка, якая за рэжым. Таму з аднаго боку быў энтузіязм, захапленне гэтай свабодай, друкаванне часопісаў, кніжак у гэтак званым малым накладзе. Але гэта было нешта неверагоднае. Тыднёвік «Салідарнасць», якія ўсе чыталі, з вялікімі артыкуламі пра гісторыю. Гэта быў час свабоды. І я сказаў бы, спроба дагнаць тыя некалькі дзесяткаў гадоў ціску, у якім мы жылі з часоў усталявання камуністычнай улады ў Польшчы ў 1944 годзе. Разам з тым вымушаны пагадзіцца з маім калегам з Менску, што ў Польшчы гэты рух супраціву быў часткай традыцыі, і гэтыя чарговыя выбухі супраць камуністычнай улады паўтараліся ад 40-х гадоў, калі яшчэ было рэгулярнае падполле і ўзброеныя баі. Далей былі звычайныя ўздымы, якія ўлады душылі у 56-м, 68-м, 70-м, 76-м гадах, і толькі пасля ўжо прыйшла «Салідарнасць» 1980 года. Дзякуй. Перенесемся ў Вроцлаў. Пан Войцех Кухарскі, пан доктар, для вас, чым для вас была салідарнасць? Бо наколькі мы разумеем з сённяшніх пазіцый, гэта не быў такі традыцыйны прафсаюз. Гэта хутчэй за ўсё быў шырокі грамадскі рух. Я бы яшчэ дадаў да маіх папярэднікаў крыху кантэкснай інфармацыі, якая, як мне падаецца, вельмі важная. Як сказаў спадар Ян Маліцкі і калега з Менску, мы мелі шэраг пратэстаў раней, так што гэты жнівень 80-го году сапраўды ў Польшчы выспяваў. Улада крыху адступала і пад ранейшымі пратэстамі, аднак ніколі дагэтуль не быў так моцна пастаўлены палітычны пастулат, які быў выкананы. Я маю на ўвазе тое, што ўлады згадзіліся на паўстанне незалежных прафсаюзаў. Але я бы хацеў адзначыць дзве вельмі важныя рэчы. Па-першае, у жніўні 80-го года ў Польшчы дзейнічала даволі добра арганізаваная антыкамуністычная пазіцыя, аб'яднаная ў розныя структуры. Нічога не ўзялося з паветра. Рабочых, якія былі самай вялікай сілай пратэстаў, вельмі хутка падтрымалі апазіцыянеры, якія ўжо дзейнічалі ў розных структурах, мелі веды і змагаліся з камуністычнай дзяржавай, карыстаючыся яе ж законамі, якія сама ж улада і парушала. Наступны вельмі істотны аспект – гэта тое, што пасля 45-го года ў Польшчы была пэўная прастора свабоды, якую ствараў рымска-каталіцкі касцёл. Ён дзейнічаў на працягу ўсяго перыяду існавання камуністычнай Польшчы. Быў вельмі моцны, добра зарганізаваны.
гэта была прастора свабоды. Ён перахоўваў антыкамуністычных дзеячаў, якіх пераследавалі ўлады. Дзяржава была атэістычная, значыць антыкасцёльная. Так што і сам у сабе касцёл, як рэлігійная установа, быў важнай прасторай свабоды. Гэта першы аспект. Другі аспект, вельмі істотны, гэта тое, што на пачатку не было адзінага пратэсту. Адначасова пратэставалі людзі ў шэрагу гарадоў. Гэта і выступленні на ўзбярэжжы ў Гданьску, Шчэціне, пазней Ясtrzębie і іншых гарадах. Але, напрыклад, заўважым, што і Гданьск, і Шчэцін, і Ясtrzębie выставілі да ўладаў асобныя патрабаванні, не было аднаго супольнага спісу. У гэтым сэнсе для нас, жыхароў Уроцлава, жнівень 1980 году стаў такім пераломным момантам у гісторыі гораду. Патлумачу для гледачоў, што маю на ўвазе. Уроцлаў да 45-го года быў нямецкім горадам, а да Польшчы быў далучаны ўжо пасля Другой сусветнай вайны. У гэтым горадзе ўсе жыхары былі аднекуль, не было аўтахтонаў. Усім жыхарам трэба было, я б так сказаў, урасці ў гэты горад. І ў жніўні 80-го года жыхары першы раз масава адчулі, што гэта іх горад. Чаму гэта мае значэнне? Уроцлаў не выстаўляе ў 80-м годзе асобныя патрабаванні. Рабочыя Уроцлава вырашылі распачаць страйк у падтрымку рабочых Гданьска. І гэта быў жэст солідарнасці. Мы бастуем, каб улады выканалі патрабаванні тых, хто бастуе ў Гданьску. Гэта вельмі істотна, таму што рух раптам перастае быць адасобленым, раскіданым па розных гарадах. Гэта быў неверагодны грамадскі рух, які закрануў таксама людзей улады. Можа, не на самых высокіх пасадах, але перакананы, што яны пра падзеі ў краіне сур'ёзна задумаліся. Жнівень 1980 года ў Польшчы паказаў гіганцкія зрухі таксама ў самой партыі. Шмат людзей пачало выходзіць з яе. На гэта таксама хацеў бы звярнуць увагу. Семён Владимирович, да вас зноў вяртаюся. Як узгадваеце вы, як змяняліся настроі, размовы звычайных палякаў, з якімі вы кантактавалі, вашых сяброў, калі вы прыязджалі ў Польшчу? Я чаму увесь час вяртаюся да гэтага пытання? Я спрабую праводзіць паралелі да сённяшняй сітуацыі ў Беларусі. Сёння тое, што адбываецца ў Беларусі, гавораць все, ва ўсіх сем'ях, на ўсіх кухнях, на ўсіх вуліцах. Мяне цікавіць, як тады, якія былі тады настроі? Я першы раз прыехаў у Польшу ў 79-м годзе. І дзякуючы свайму прыяцелю Адаму Анджею Дравічу, вядомаму польскаму грамадскаму дзеячу, блізкаму да салідарнасці літаратуразнаўцаў, я пазнаёміўся з некаторымі дзеячамі салідарнасці. Я быў на мітынгах у Гданьску. Я бачыў нейкае адзінства польскага грамадства. І вельмі кідалася ў вочы настроенасць палякаў на змаганне, на супраціў уладзе. Тое, што арганізацыі салідарнасці, камітэты заводовы былі ў самых нават маленькіх арганізацыях. Гэта прывяло да таго, што на прадпрыемствах, у інстытутах, універсітэтах, гэта прывяло да таго, што калі заклікалі кіраўнікі салідарнасці да страйку, то літаральна спынялася ўся краіна. Я бачыў, як на тым мітынгу вакол помніка загінуўшым стачнёўцам людзі сталі на калені, калі выступаў Валенса. І мне захацелася, ведаеце, стаць палякам. Я таксама стаў на калені, бо я адчуў гэты моцны подых нацыі. Дык вось, калі гаварыць о нейкіх такіх перагуканнях, калі можна так сказаць, з беларускімі падзеямі, я адчуў на гэтых маршах, на гэтых дэманстрацыях, я адчуў таксама подых нацыі. Вось яна. Справа не ў тым, што 100, 200, 300 тысяч, але нацыя. Гэта быў вельмі дзіўны ўражанне. Людзі абдымаліся, цалаваліся, усміхаліся. Яны гаварылі
адзін аднаму, і гэта было нават напісана, мы не народзец. А апошняя вот эта крыўда, што крысы, ведаеце, гэта пачуццё уласнай годнасці. Вось што абудзілася ў беларусах. Я, стары чалавек на 8-м дзесятку, магу канстатаваць, нарадзілася новае пакаленне. Новае, абсалютна новае, вот, не зашуганае, не бітая. Іх спрабуюць, конечно, зламаць, пабіць, але выходзяць і выходзяць і выходзяць. Я хотел бы еще вернуться ось до важной характеристики, якую адзначыў спадар Семён Букчин. И он сказал про то, что калі быў у Польшы ў гэты час, яго ўразіла адзінства, якое было у польскім народзе тады. Спадар Маліцкі, да вас пытанне кірую. Ці сапраўды не было так важна тады ў 79, 80, 81 год, хто якія мае погляды палітычныя? To było ważne, tyle że... Гэта было вельмі важна. Трэба разумець, што ў той час гэтага неверагоднага вялікага руху і энтузіязму ўсё змянялася. Wszystko się zmieniało, dlatego że... І сапраўды, як адзначыў мой калега з Менску, у Польшчы таксама было 2 мільёны членаў партыі, але ад самага пачатку салідарнасці штораз больш людзей, у тым ліку і членаў кампартыі, тых простых, шараговых, далучалася да гэтага руху, які на пачатку меў характар грамадскага пратэсту супраць несправядлівасці ўлады. На пачатку часам выпадкова, а часта і усвядомлена, гэты рух трымаўся сацыяльных і грамадскіх праблем. Несправядлівасці ўлады, дрэнных умоваў працы, немагчымасці аб'ядноўвацца ў арганізацыі. Звярніце ўвагу, што патрабавалі не нейкіх палітычных свабодаў або права на стварэнне палітычных партый. Не, крый Божа. Патрабавалі сапраўднага сумленнага прафсаюза. Дзейнічалі на глебе таго, што было запісана ў камуністычнай канстытуцыі. Рабочыя, галоўная сіла народа маюць сваё прадстаўніцтва. Адзін з маіх прадмоўцаў сёння ўжо згадаў пра гэты прафсаюз. Незалежны, самаўрадны прафсаюз «Салідарнасць» замяняў незалежную дзяржаву. Вельмі хутка аказалася, што прафсаюз «Салідарнасць» вымушаны заняцца ўсім, замяніць сабой незалежную дзяржаву. Яшчэ раз адзначыў, што ўсе забастоўкі, патрабаванні на пачатку тычыліся соцыума, а не палітыкі. Я б хацеў зараз перанесціся ў Вроцлаў. Пытанне будзе маё такое: наколькі важна было падтрымка, рэакцыя Еўропы, Злучаных Штатаў Амерыкі? Канешне, рэакцыя Еўропы была вельмі істотная. У жніўні 80-го года гэтая падтрымка яшчэ не надта матэрыялізавалася, хаця зацікаўленасць была вельмі вялікая. У нас працавалі замежныя карэспандэнты, якія распавядалі свету пра тое, што адбываецца ў Польшчы. Магу згадаць, што ў Шчэціне ўлады, баючыся таго, як падзеі будуць паказаныя на захадзе, не пусцілі журналістаў на забастоўку. І гэта важны факт для гісторыкаў, бо ў выніку са Шчэціна мы маем значна менш інфармацыі, менш фотаздымкаў, чым, напрыклад, з Гданьска. Але давайце паглядзім, як вельмі хутка наступіла падтрымка ў першую чаргу сімвалічная. Лех Валенса атрымлівае Нобелеўскую прэмію міру. Гэта ўзнесла польскія падзеі на міжнародны ўзровень. Пазней, у часе ваеннага становішча, пачалася гіганцкая гуманітарная падтрымка палякаў з-за мяжы, але таксама палітычная. І не толькі ў заходняй Еўропе, але таксама і па гэтым баку жалезнай заслоны. Такія акцыі салідарнасці праводзіліся. Паўстае польска-чэхаславацкая салідарнасць, польска-венгерская салідарнасць. Рух салідарнасці вельмі хутка выходзіць па-за межы нашай краіны. Але, канешне, калі браць першыя месяцы пасля жніўня 1980 года, падтрымка з захаду не была ключавой. Зрэшты, цяжка сабе уявіць, каб маглі быць ужытыя больш моцныя крокі палітычнага ці вайсковага характару.
І ўсё ж такі гэты карнавал 500 дзён свабоды, пра які згадаў спадар Ян Маліцкі, гэтыя першыя месяцы існавання салідарнасці адбываліся ў атмасферы рызыкі, страху перад магчымай інтэрвенцыяй з боку Савецкага Саюзу. Грамадства добра памятала, што зрабіў Савецкі Саюз у 68 годзе ў Чэхаславакіі, калі людзі там паспрабавалі змяніць сістэму ўлады. Я б дадаў два словы адносна гэтай атмасферы, пра якую вы запытваліся. Мы сёння дакументуем успаміны сведкаў пра штодзённае жыццё ў тыя часы ў Польшчы, пра тое, што адносіны паміж людзьмі рабіліся іншымі. Напрыклад, адносіны пакупніка і прадаўца ў краме. У польскіх тагачасных камедыях можна ўбачыць, як прадавец ставіцца да пакупніка абсалютна як да пустога месца. А тут у жніўні 80-го года пакупнік у краме становіцца да прадаўца таксама чалавекам. Ва Вроцлаве важны момант. Падчас забастоўкі не ездзіў грамадскі транспарт, бо забастоўка пачалася ў дэпо. І, натуральна, шмат людзей гэта закранула, бо калі не ездзяць аўтобусы, значыць, нешта адбываецца ў горадзе. Але людзі пагадзіліся з гэтым. Падвозілі адзін аднога, карысталіся роварамі, бясплатна курсавалі таксоўкі. Пад дэпо ва Вроцлаве прыходзіла шмат людзей, прыносілі чыстыя кашулі, бутэрброды, грошы. Панавала неверагодная атмасфера. Сёння нам яе цяжка ўявіць, але гэта была незвычайная салідарнасць на ўзроўні людскім, салідарнасць праз малую «С». Наколькі важна было і якое мела значэнне тое, што менавіта паляк быў абраны папам рымскім, і таксама якімі былі паводзіны святароў, пачынаючы ад самых звычайных пробашчаў і заканчваючы іерархамі касцёла? На працягу ўсяго часу камуністычнага панавання ў Польшчы, і гэтага не было ў краінах, якія ўваходзілі ў склад СССР, каталіцкі касцёл няспынна мог дзейнічаць і дзякуючы гэтаму стаўся самым важным незалежным інстытутам, сімвалічным інстытутам, які захоўваў і нёс польскую нацыянальную і дзяржаўную ідэю. Перш чым распавесці пра выбары папы рымскага, узгадаю адну гісторыю. Я нарадзіўся у 1958 годзе і памятаю розныя даўнія рэчы, напрыклад, як у канцы 70-х, не памятаю дакладна, можа 75-й, можа 77-й, быў візіт у Польшчу прэзідэнта США Джиммі Картера. Прэзідэнт Картер сустракаўся ў Бельведэры, пазнейшай сядзібе прэзідэнта ў свабоднай Польшчы, з першым сакратаром камуністычнай партыі Польшчы Эдвардам Геркам. Але перад гэтым дарадца Картера ў справах бяспекі Збігнеў Бжезінскі быў з візітам у прымаса Польшчы кардынала Стэфана Вышынскага ў палацы прымасаў на вуліцы Мядовай у Варшаве. І калі Бжезінскі ехаў у калоне аўто да прымаса, дык тысячы людзей стаялі на вуліцах і яго віталі, таму што ў нашым перакананні, кажу нашым, бо я тады яшчэ школьнік быў сярод гэтых людзей, у нашым перакананні прэзідэнт сустракаўся з кіраўніком партыі або быў вымушаны, такі быў дыпламатычны пратакол. Аднак у разуменні сумленных палякаў прымас быў самай галоўнай персонай у Польшчы, чалавекам, які ў сваёй асобе захоўваў павагу і годнасць дзяржавы. А пасля прыйшоў год выбару папам рымскім кардынала Караля Вайтылы, і гэта быў неверагодны шок, пазітыўны шок у Польшчы для веруючых і няверуючых палякаў. Тут, я б сказаў, ужо не было розніцы, верыш ты ці не. І гэта быў негатыўны бок для камуністаў, для камуністычнай улады ў Польшчы і камуністычнага цэнтра ў Маскве. І самым вялікім узрушэннем яшчэ да пачатку паўстання салідарнасці быў візіт Яна Паўла II ў Польшчу ў чэрвені 79-го года. Лічыцца, што гэта быў адзін з ключавых момантаў нашай гісторыі таго часу. Гэтыя славутыя словы, вы іх чулі ўжо тысячы разоў, славутыя словы з яго гаміліі. Так, гэта была цытата з Евангелля, але Ян Павел II яе прамовіў у сваім казанні на пляцы Перамогі ў Варшаве. «Няхай сыдзе дух твой і адновіць аблічча зямлі». Ён зрабіў паўзу і сказаў: «Гэтай зямлі».
І тады гэта выклікала, я там быў, бачыў, чуў, неверагодны зрух сярод людзей, радасць, эмоцыі. І ў Польшчы лічыцца, што візіт Яна Паўла II меў вялікае значэнне для грамадскага зруху, маральнага зруху палякаў, які прывёў пазней да салідарнасці, забастовак, стварэння прафсаюзу. І да гэтых 500 дзён свабоды, якія таксама, лічыцца, мелі вялікае значэнне для далейшай пабудовы гэтай цвёрдасці, энтузіязму, упартасці. Каб некалькі гадоў рашуча патрабаваць вяртання салідарнасці, што ў рэшце рэшт удалося. А вынікам сталася падзенне камуністычнай улады і аднаўленне суверэннай польскай дзяржавы. Яшчэ одно пытанне маю дзеянні служб спецыяльных і міліцыі. У нас это пытанне такое праблема набрала такого трагічнага зместу. Доктор Кухарскі, як супрацьстаяла, як супрацьдзейнічала страйкуючым, пратэстуючым народная міліцыя тагачаснай у Польшчы і служба бяспекі? Якія былі адносіны? Адзначу, што ў жніўні 1980 года гэта былі ўжо спецыяльна абучаныя службы і дастаткова добра абазнаныя ў дзейнасці антыкамуністычнай апазіцыі. А ў выпадку касцёла наогул, на кожнага, які ішоў на вучобу ў духоўную семінарыю, заводзілася папка. Кожны біскуп быў у распрацоўцы. Многія курыі праслухоўваліся. Аднак, напрыклад, у выпадку вроцлаўскай забастоўкі, і гэта вельмі цікава, мы амаль не маем матэрыялаў службы бяспекі, якія б тычыліся забастоўкі, што не азначае, што іх не было, бо маглі быць знішчаныя службамі. Памятаем, тыя дакументы, з якімі сёння працуе гісторык, з'яўляюцца толькі часткай таго агрому інфармацыі, якую збіралі спецслужбы камуністычнай дзяржавы. Вялікая частка гэтых матэрыялаў пасля 89-го года была знішчана. Але можам сказаць, што ўсе дзеянні грамадства, рухі былі пад пільным наглядам спецслужбаў. Сёння мы ведаем, што шмат дзеячаў антыкамуністычнай апазіцыі Польшчы былі шантажом уцягнутыя спецслужбамі ў разнастайную супрацу. Шмат з гэтых людзей, цяжка іх сёння абвінаваціць, бо яны з'яўляюцца хутчэй ахвярамі, а не вінаватымі. Дык вось, шмат з гэтых людзей лічылі, што пачнуць гульню са спецслужбамі і гэтую гульню выйграюць. Яны не ўяўлялі ўсяго ахопу той павуціны, якую сплялі спецслужбы вакол дзеячоў антыкамуністычнай апазіцыі. Я займаюся перш за ўсё гісторыяй Рыма каталіцкага касцёла, то магу сказаць значна больш. Мы маем шмат такіх выпадкаў, калі святары спрабавалі перахітрыць, абгуляць службы бяспекі, лічылі, што можна будзе перамагчы, аднак не перамаглі менавіта з-за таго, што не ўяўлялі, якой інфармацыяй валодаюць спецслужбы. Дадайма, што спецслужбы не спыніліся толькі на распрацоўцы актывістаў і вярбоўцы. Яны займаліся таксама незаконнай дзейнасцю, якая не мела нічога агульнага з правам. Збівалі людзей. У чэрвені ўжо 1989 года адбываюцца выбары, а пасля іх спецслужбы забіваюць ксяндза Сільвестра Зыха. Ужо здаецца ўсё. Перамога грамадзянскага камітэту, дзеячоў салідарнасці, і Польшча выходзіць на дарогу да дэмакратычнай дзяржавы. А спецслужбы ўсё роўна ўвесь час перашкаджаюць і забіваюць. У 80-х гадах, калі напружанасць у грамадстве максімальна ўзрасла, паглядзіце, хто становіцца на чале камуністычнай партыі Польшчы. Міністр нацыянальнай абароны. Міністр унутраных спраў фактычна становіцца постацямі нумар 1 і 2 ў дзяржаве. Так што гэта паказвае, што сілавыя блокі і сілавы апарат адыгрывалі вельмі істотную ролю, спрабуючы апанаваць сітуацыю, якая ў Польшчы з'явілася ўлетку 80-го году. Рэакцыяй пасля месяцаў карнавалу салідарнасці было ўвядзенне ваеннага становішча. Гэта значыць, быў абраны цалкам сілавы варыянт, але таксама спецыяльна абучаныя ячэйкі, якія распрацоўвалі структуры антыкамуністычнай апазіцыі, дзейнічалі ў рамках апарату бяспекі, і веды ўладаў на тэму гэтых людзей былі вельмі вялікія.
Więc ja chciałbym tu dorzucając... Магу дапоўніць, zgadzam się калі z wszystkim, параўноўваць co- Польшчу 80-х гадоў, Польшчу ваеннага становішча і Беларусь сёння, я хацеў бы сказаць, што спецслужбы ў Польшчы, таксама спецаддзелы па-польску ЗОМО, якія разганялі дэманстрацыі, шэсці, забастоўкі, збівалі людзей, усё гэта былі структуры адмыслова падрыхтаваныя да забойстваў, да знішчэння людзей. Напрыклад, 4-й аддзел МУЗ Польшчы змагаўся з касцёлам, але там жа былі асобныя маленькія структуры, якія забівалі. Так што ў Польшчы было тое самае, што і ў вас будзе. Кідалі мундзіры, звальняліся са службы звычайныя міліцыянты, але я заклікаю вас не верыць, што у амонаўцаў ці спецслужбаў, якіх спецыяльна вучылі біць і пераследаваць, раптоўна абудзяць сумленне, і яны стануць на бок народу. У Польшчы, калі дайшло да сапраўднага змагання ў часы ваеннага становішча, прыкладаў, калі супрацоўнікі службы бяспекі ці ЗОМО кідалі службу, каб стаць на бок народу, было няшмат. Я сядзеў у турме разам з дзеячом КПН, юрыдычна першай апазіцыйнай палітычнай партыі ў Польшчы, Даркам Вуйцікам, які пазней быў віцэ-маршалакам Сойма. Дык вось ён у сваю чаргу сядзеў з Адамам Ходышам. Гэта была славутая асоба, высокапастаўлены афіцэр службы бяспекі ў Гданьску. Ходыш мае неверагодныя заслугі перад салідарнасцю, ён перайшоў на бок народу. Але такіх прыкладаў было раптам некалькі, або некалькі дзясяткаў на ўсю Польшчу. Так, міліцыянты, даішнікі будуць кідаць мундзіры, бо не хочуць прымаць удзел у гвалце над людзьмі, але, на жаль, тыя, каго вучылі біць людзей, яны страшна адурманеныя, ім плацяць у дзясяткі разоў больш, чым звыклым працаўнікам. Кажучы умоўна, АМОН і КГБ, на жаль, не далучацца да народу. Спецслужбы мелі спецпраграмы апрацоўкі мазгоў супрацоўнікаў, каб вера і розум гэтых людзей вагаліся згодна з інтарэсамі партыі. І з іх пункту гледжання, збіваючы людзей і нават забіваючы іх, яны выступалі ў абароне інтарэсаў тагачаснага рэжыму. Гэтыя супрацоўнікі былі перакананыя ў тым, што ўсё робяць слушна. Гэта не былі толькі найміты, якія рабілі работу за грошы, яны верылі ў тое, што робяць. Дякую, вялікі. Я яшчэ пра адну рэч хачу вас папрасіць кожнага. Наша праграма запісваецца якраз у момант, калі ідуць пратэсты, калі яны не сціхаюць. Беларусы не згаджаюцца з фальшываннем выбараў і пратэстуюць. Таму я вас прасіў некалькі слоў, беручы пад увагу досвед салідарнасці, некалькі слоў, пажаданняў тым людзям, якія выходзяць на вуліцы і пратэстуюць у Беларусі. Семён Владимирович, з вас пачнем. Я стары чалавек, я ў захапленні ад нашай моладзі. Вось, я можна сказаць, што і не чакаў, што такая рэдакцыя на фальсіфікацыю выбараў будзе такая арганізаваная, такая моцная, такая эмацыйная. Вось. Што тут можа быць далей? Вельмі цяжка прадказаць. Гавораць, што Беларусь можа ператварыцца ў нейкае Гаіці часоў Дювалье з тун-тун-макутамі. Гавораць, што можа быць змена ўлады, новыя выбары, але ў любым выпадку я б хацеў, каб гэта моладзь не стамлялася, каб яна заяўляла пра сябе. І яшчэ вельмі важна, каб падтрымлівалі бацькі, старэйшыя людзі, рабочыя заводаў, дактары, настаўнікі. Хацелася б пажадаць беларускаму грамадству большай еднасці, большай упэўненасці ў сваіх сілах. І, канешне, мы разлічваем на падтрымку нашых сяброў у Польшчы, у Літве, увогуле ў Еўропе. Дякую, вялікі. Доктор Кухарскі. Wytrwajcie, to wydaje mi się, że... У Беларусі мы бачым нешта незвычайнае. Нарадзіўся рух, які аб'яднаў розныя пласты грамадства. Гэта не толькі інтэлектуалы, не толькі студэнты або толькі працоўныя, гэта цэлае грамадства. Умяшанне звонку ў Беларусь сёння наўрад ці магчымае, аднак, здаецца, пратэст ужо ў такі моманце, калі што ёсць шанец прынесці важныя змены.
Усе пра гэта сёння кажуць. Хаця вельмі цяжка прадказаць, што канкрэтна здарыцца. Кадры з Беларусі вельмі моцна падымаюць наш дух. Гледзячы на тое, што адбываецца ў Беларусі зараз, мы бачым жнівень 80-го года ў Польшчы. Dziękuję. Dyrektor Jan Malicki, wam słowo. Tak, ja bym powiedział tak. Я назіраю гадамі за Беларуссю, кірую стыпендыяльнай праграмай імя Кастуся Каліноўскага, увесь час маю кантакт са студэнтамі з Беларусі і задаю сабе адно пытанне. Што сталася з беларускім народам, якога ўвесь час самым галоўным лозунгам была фраза «Абы толькі ўсё было ціха». Што зрабілася, што цяпер сотні тысяч людзей выходзяць на вуліцы Менску, дзясяткі тысяч людзей выходзяць у абласных і раённых гарадах? Што здарылася такога, што народ абудзіўся і вырашыў змагацца за свае правы? І гэта вельмі нас узрушыла. І цяпер, калі я гляджу на гэтыя мінулыя 40 гадоў ад пачатку салідарнасці, хачу сказаць, што вы не павінны адступаць ад трох прынцыпаў. Першае. Пастаянны мірны супраціў і упартасць. Нельга страчваць надзею і дух, нават калі б'юць ці разганяюць. Гэта я вам кажу з досведу салідарнасці. Другое. Вашай вельмі важнай сілай, я ў гэтым упэўнены, з'яўляецца тое, што вы выразна паказваеце, што ваш пратэст, ваш рух – гэта мірны рух. Кожны іншы выбар будзе выкарыстаны супраць вас. І трэцяе. Нягледзячы на тое, што кожны з вас мае свае погляды, цяпер вам патрэбна безумоўнае палітычнае адзінства. З аднаго боку ўлада агрэсіўная і дыктатарская, з другога вашае палітычнае адзінства. Калі пераможаце, будзеце мець яшчэ дастаткова часу, каб падзяліцца на 40 партый і 40 палітычных накірункаў. А пакуль што зарана, цяпер патрэбна маналітнае адзінства ў барацьбе за вольнасць і свабоду. Усё іншае прыйдзе пазней. Дзякуй вялікі вам усім за гэтую не толькі зместовную, але вельмі эмацыйную размову. Войцех Кухарскі, Ян Маліцкі, Семён Букчын сёння былі гасцямі нашых дэбатаў Інтэрмарыум. Я Павел Мажэйка, заставайцеся на Белсаце, глядзіце Інтэрмарыум таксама на канале Белсат. Гісторыя на Ютубе. Убачымся абавязкова і жыве Беларусь. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды до бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.